Барысаўскі БТ ледзьве не разбіўся перад тым, як атрымаць першую перамогу ў лізе чэмпіёнаў, а Віталь Кутузаў перад тым забіў першы гол каманды капскага ў турніры. Вітаю, сябры! Вы на канале Таполі на полі, і сёння вы даведаецеся пра дэбют БТ у лізе чэмпіёнаў. Падпішыцеся на канал, каб не прапусціць наступнае відэа. У свой другі сезон у першым дывізіёне чэмпіяната Беларусі БТ ўзяў залатыя медалі і трапіў у галоўны клубны турнір Еўропы, Лігу чэмпіёнаў. Пасля ганебнай паразы год таму ад маскоўскага Лакаматыва за агульным лікам 1-12 каманда Пунтуса і Капскага прагнула выбачыцца перад заўзятарамі. У міжсезонне каманду пакінулі ветэраны Александр Арзамасцаў, Сергей Мірошкін, Юрый Ціхаміраў, Кірыл Савосцікаў. Узамен прыйшлі не менш дасведчаныя Олег Кароль са славацкага Дака і Геннадзь Мардас з Сімферопольскай Таўрыі. А няго ж у каманду прыйшлі чарговыя выхаванцы Пышніка з рэспубліканскай вучэльні алімпійскага рэзерву. Абаронца Віталь Панасюк, паўабаронца Вячеслав Рыгораў і брамнік Юрый Жаўноў, што заняў месца Васіля Хамутоўскага, які падпісаў папярэдні кантракт з нямецкім Вальдхофам, але да лета пайшоў у арэнду ў сталічнае Торпеда Мас. Ужо ўлетку Хамутоўскі пераехаў у Нямецчыну, як і Васіль Быкаў, што зрабіў тое ў лютым. Маларычанін Вадзім Скрыпченка перайшоў у маскоўскі ЦСКА, Мінчук Александр Баранаў у Раст Сельмаш, а Мікалай Рындзюк вярнуўся з арэнды ў БТ у свой клуб, маскоўскі Лакаматыў. У новым сезоне барысаўчане выходзілі на поле у форме ад італьянскай фірмы Дыядора. Камплект заставаўся пераважна жоўтым з больш выразнымі сінімі ўстаўкамі на каўняры і плячах. Слушна кажуць, што ўтрымацца на дасягнутым узроўні значна цяжэй, чым да яго дабрацца. Тое сталася і з БТ. Дзейны чэмпіён квола пачаў чэмпіянат, прайграўшы гарнякам, Нёману Белкарт і Лідзе. Не іначай, як апошнім дапамог сам Гедымін. Дарэчы, у гульні з Нёманам праз выдаленне Федаровіча брамнікам стаў Віталь Кутузаў. Зрэшты, прайгралі 0-3. Чаргуючы перамогі з паразамі, БТ, як зазвычай, знішчыў улюбёны клуб Кутузава – Наваполацкі Нафтан. Невядома, чаму Барысаў штораз граміў нафтавікоў. Цяперака БТ перамог 8-0, а Пінчук зрабіў покер. Зрэшты, барысаўчане трохі выправілі становішча да лета, ідучы, праўда, у сярэдзіне табліцы, але набралі добрую форму. Страціўшы месца ў аснове, з маскоўскага ЦСКА вярнуўся на правах арэнды маларыцкі хлопец Вадзім Скрыпченка. Лёсаванне цяперака прынесла больш сціплы клуб у першым раўндзе розыгрышу Лігі чэмпіёнаў. Чэмпіён Арменіі Шырак з горада Гюмры. Каўказскі клуб таксама дэбютаваў у ЛЧ. Клуб з мянушкай Чорныя Пантэры быў заснаваны яшчэ ў 58 годзе, а ў 90-х і пачатку нулявых перажываў свае зорныя часы. І гэта рабіла іх дужа падобнымі да беларусаў. У спёку болей за 30 градусаў гарадскі стадыён у Гюмры праз рэканструкцыю сабраў толькі 2500 заўзятараў. Юрый Пунтус выставіў супраць Чорных Пантэр наступны склад з сярэднім узростам крыху болей за 23,5 гады. Капітан Александр Федаровіч, Олег Кароль, Віталь Рагошкін, Андрэй Дзівакоў, Віталь Панасюк, Віталь Кутузаў, Яўген Лашанкоў, Юрый Дарашкевіч, Леонід Лагун, Алексей Бага і Геннадзь Мардас. Шукалі занозу на лаўцы Юрый Жаўноў, Александр Ермакович, Зміцер Ракуліч, Артём Ганчарк, Владзімір Нявінскі, Вячеслав Рыгораў і Вадзім Скрыпченка. Пакутуючы ад невіноснай спёкі, беларусы забілі ў сярэдзіне першага тайму. Кутузаў, атрымаўшы мяч ад Алексея Багі ля штрафной, адпасаваўся з Лагуном і ляснуў па армянскіх варотах. Брамнік адбіў першы ўдар, аднак на дабіванні быў першы Паляшук. Але і гаспадары адказалі голам праз 6 хвілін. Адзначыўся Аванес Тахмазян, пасля падачы з кутняга, перайграўшы Дарашкевіч. У другой палове гаспадары ціснулі, незважаючы на спёку, але БТ стрымаў Шырак. Абедзве каманды чакалі працягу бойкі у больш прахалоднай Беларусі. Вяртаючыся да родных ніў, барысаўскі клуб ляцеў не на самым лепшым самалёце. І пасля Александр Федаровіч прыгадваў, што справа магла скончыцца кепска. Паветра рэдкае, ледзьве ад зямлі адарваліся. Пра гэта лішні раз не разгалошвалі. Але ж лёс і праўда на валасіне вісеў тады. Перад другой гульнёй Барысаў наведаў слаўны горад Магілёў, перайграўшы Торпеда Кадзіна. За БТ забівалі Нявінскі і Скрыпченка. У Барысаве
Гаспадары адкрылі лік у пачатку матча, дзякуючы моцнаму удару Віталя Рагошкіна з 18 метраў. На пачатку другой паловы Яўген Лашанкоў падвоіў перавагу з перадачы Владзіміра Нявінска. Госці з іншаземных абласцёў адказалі толькі голам таго самага Тахмазяна за чвэрць гадзіны да канца. І таму крыху болей 2000 гледачоў, што заўзімаліся за БТ, убачылі іх першую перамогу ў лізе чэмпіёнаў, ды і агулам у Еўропе. У другім раўндзе БТ ўжо быў несеяным, і таму любы супернік быў бы няпростым. Ім стаў шведскі чэмпіён Хельсінгборг. Перад вандроўкай у Скандынавію БТ не здолеў перайграць мінскіх тарпедаўцаў 0-0. На шведскай зямлі чэмпіёны Беларусі выглядалі вельмі добра і маглі атрымаць болей за безвыніковую нічыю 0-0. Аднак шведы стрымалі каманду Капскага і рыхтавалі свой набег на беларускую зямлю. Гульня ў адказ праходзіла ў Мінску на стадыёне Дынама, але барацьбы не сталася. Ужо да 24-й хвіліны чырвоныя вялі 2-0. Адзначыліся Альвара і Крыстофер Тобіас Андерсон. А за 5 хвілін да канца Вальштэд давёў справу варагаў да разгрому беларусаў. 3-0 і вікінгі крочаць далей. У наступным раўндзе супернікі БТ нечакана абгулялі міланскі Інтер дома 1-0, а на 50-тысячным Джузепе Мяцца стрымалі італьянцаў з нулявой нічыёй і трапілі ў групавы этап. Шведы прайшлі шлях, які БТ пройдзе праз 8 гадоў. У групе з мюнхенскім Баярнам, ПСЖ і Русенборгам каманда набрала цэлых 5 балаў, але ўсё адно заняла апошні радок у групе. Чэмпіёнам стаў той самы мюнхенскі Баярн. За рэшту сезона БТ саступіў толькі мазырскай Славіі, накляпаў шэраг перамог, зноўку знішчыў Нафтан, цяпер 7-0, і даскочыў аж да другога месца, узяўшы срэбра. Віталь Кутузаў пасля 20 галоў летась цяперака забіў на 1 болей, стаўшы найлепшым бамбардзірам клуба, але і таго не хапіла, каб перабіць дасягненне нястрымнага Ромы Васілюка, што забіў 31 гол. А залатыя медалі паехалі на Палесе, у Мазыр. Сябры, я дзякую тым, хто даглядзеў гэты выпуск да канца. Напішыце добры або гневны каментар пад гэтым відэа, калі хочаце пабачыць новыя выпускі. Ну а пакуль.